Незалежны гомельскі тым-тэатр адсвяткаваў двухгоддзе свайго існавання і адзначыў гэтую падзею чарговай прэм'еры. Артысты прадставілі твор Стывенсона «Верасовы мёд». А адметнасць спектакля ў тым, што ён быў атмасферным, а гледачы ўвесь час мелі завязаныя вочы, распавядае Олег Рудавусаў. Баладу пра верасовы мёд памятаюць, пэўна, усе. Бацька і сын абіраюць смерць, каб не здрадзіць таямніцу свайго народу шатландскаму каралю. На гэтай базе тым-тэатр стварыў атмасферны спектакль, дзе задзейнічалі ўсе пачуцці гледача, акрамя зроку. Гледачы адчуваюць дотыкі, пахі і цалкам пагружаюцца ў падзеі. Воображение рисовало такие картины, наверное, которые даже нельзя было прочитать в самом этом произведении и увидеть в реальности, если бы смотреть спектакль воочию. Ідэя атмасферных спектакляў у тым-тэатр узнікла пасля супрацы з драматургам Андрэем Курэйчыкам, а з абсталяваннем дапамог конкурс Social Weekend. За 2 гады трупа паставіла каля 20 спектакляў, у тым ліку 3 атмасферныя. Малаведушчыя могуць наведаць такія пастаноўкі бясплатна. Ёсць у тэатру і выразная місія. Хочется быть новым, хочется Колумбом быть. Хочется открывать что-то, хочется не костенеть, хочется не плыть по течению. Вот этого хочется. Бліжэйшым часам тэатр плануе наведаць Маскву, Прагу і Гамбург. Разглядаюць і магчымасць спектакляў паводле твораў нацыянальных пісьменнікаў. А пакаштаваць атмасферны верасовы мёд у Гомлі можна цяпер 6 і 20 лістапада. Олег Рудавусаў, Белсат.